Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Як заўсёды, абяцаем вам шмат вясёлага і цікавага. Настачка і Лесік, калі ласка, адыдзіце ад мяне. Гэта яшчэ чаму? Таму што я буду жаданні загадваць. А навошта нам адыходзіць? Я ж кажу, каб жаданні загадаць. Вы што-небудзь разумееце? Нашых паважаных гледачоў я не прасіла ад экранаў адыходзіць, а вось вас я трошкі пасуну. Так нам не вельмі зручна. Насця, вяртаемся. Кася, а можна мы з табой жаданні загадваць будзем? А калі вы загадаеце такія ж жаданні, як і я? Ты нам раскажаш, што прыдумала, а мы паўтараць не будзем, правда, Настачка? Праўда, праўда. Не, пра мае жаданні ніхто не павінен ведаць. А калі яны здзейсняцца, мы ж пра іх усё роўна даведаемся. Ой, з вамі не паспрачайся. Добра, загадвайце, што вам хочацца. І вы, сябры, далучайцеся. Сёння вельмі чароўны дзень, самы падыходзячы для загадвання жаданняў. Прапаную зараз успомніць усе моманты, калі мы загадваем жаданні. Калі падкінуць паветраны шарик і загадаць жаданні, яно здзейсніцца. Абавязкова. А калі шарик паляцець далёка-далёка і не вернецца? Тады жаданне хутка здзейсніцца. А я заўсёды загадваю жаданні ў свой дзень нараджэння. Ха, усе так робяць. Калі стараюцца задзьмуць свечкі на торціку. Ой, ад торціка я зараз бы не адмовілася. Прабач, Касечка, але да майго дня нараджэння яшчэ трэба пачакаць. І да майго таксама. І да майго. Ой, а я ўспомніла. Ёсць традыцыя загадваць жаданні і кідаць манетку ў фонтан. Кажуць, што такое жаданне абавязкова здзейсніцца. Толькі звычайна такія чароўныя фонтаны знаходзяцца ў турыстычных цэнтрах, а я пакуль што не планую далёка адпраўляцца. Яшчэ ёсць добрая прымета. Адшукаў кветачку бэзу з 5 пялёсткамі. Можаш смела загадваць жаданне. Яно абавязкова здзейсніцца. Не, гэта вясной трэба было рабіць, а не напрыканцы ліпеня. Сябры, вы якімі спосабамі загадвання жаданняў карыстаецеся? Падкажыце нам, калі ласка. А яшчэ можна загадаць жаданні, калі вы знаходзіцеся паміж сябрамі з аднолькавымі імёнамі. Ой, ёсць сярод вас Лесікі, Алесікі. Падыдзіце, калі ласка, трошкі бліжэй да экрана. Дзякуй, я толькі што загадала жаданне. А ці многа настачак зараз глядзяць добры ранак? І вы, калі ласка, падыдзіце бліжэй. Кася, Лесік, а вы падсуньцеся да мяне. Ага. Здорава! Дзякуй вам, сябры! У нас атрымалася! А ўвечары пасля калыханкі давайце разам паглядзім на зоркі. І калі ўбачым зорачку-знічку, таксама загадаем сваё запаветнае жаданне. Да вечара яшчэ ёсць час, каб падумаць, што загадаць. А вось зараз надышоў час глядзець ранішні мультфільм. Сябры, а вы калі-небудзь сустракаліся з чараўнікамі? Раскажаце, як яны выглядалі? О, многія нашы гледачы, аказваецца, сустракалі прыгожых чароўных фей. А вось бы і да нас зараз такая завітала. Ага. Лесік, ты куды? Можа, ён пабег чароўную фею сустракаць? А можа, пабег складаць спісак сваіх жаданняў? Ну, Лесік. Сябры, а да вас Лесік не заскочыў? Ён вельмі хуткі, мог і да вас забегчы. Паглядзіце яго вакол сябе. І пад канапу зазірніце, можа, ён там хаваецца. Паказачыце яго за вушкам, ён адразу выйдзе. Ну як, адшукалі? Не было яго? Лесік, выходзь! Выходзь! Ой, добрай раніцы! А вы хто? Прывітанне. Я чараўнік. Вы ж мяне вельмі чакалі. Толькі не фея да нас завітала, а нейкі дзядулька. Можаце загадаць жаданне і дакрануцца да маёй чароўнай барады. Абяцаю, што жаданне абавязкова здзейсніцца. А нашым гледачам можна жаданне загадаць? Абавязкова. Ім трэба проста выцягнуць руку ў бок экрана. Усе пачулі?
загадываем жадание и тягнемся до чаровника. Паступова ваши жаданні почнуть здійсняться. О, дякую, дядулечка. Я б пошанцевала усім, хто долучився до нашого доброранка. А те, хто проспав наш добрий ранок, не поспіли жадання загадати. Але мені здається, я раніше зустракала гэтага дядулю. Вельмі окуляри знайомі. Окуляри ви правильно познали. Я Лесик. Ти нас подманув! Ти ніякий не чарівник! Чарівник. І жадання я виконую. Просто ви ж вельми хотіли чарівника зустріти. Ось я і вирішив вам допомогти. А хто тебе навчив жадання виконувати? Ви ж ведаєте, що я вельми люблю читати. Я прочитав шмат книжек про чарівників, і ось тепер можу жадання сябров виконувати. Дякую, Лесик! А усім порада. Читайте більше, а хто много ведає, той много вміє. Навіть жадання виконувати. А зараз я ведаю, що многие наші глядачі чекають мультфільм. Поважаний чарівник, покажите нам яку-небудь літню і вельми цікаву історію. Коли ласка. Виконую ваше жадання. Ой, а де наш чарівник? Тепер я на місці. Добре з мене Лесик Хатабич отримався. Ха, цудовний! А хто яшчэ не читав гэту чароўную гісторыю, я раю гэта зрабіць. Будете читать казку і уявлять, як ви ляціте на чароўным дзванку самоліті над сваїм домом. А пасля бярыцеся за іншыя чароўныя гісторыі. І абавязкова падзяліцеся сваімі ўражаннямі пра кніжкі са сваімі сябрамі. А калі будете читать ці слухаць чароўныя казкі, запомніце чароўныя словы. Можа, яны вам спатрэбяцца калісьці. А яшчэ паспрабуйце адчуць сябе чараўнікамі і прыдумаць свае магічныя словы. А я могу вам падказаць вельмі знаёмыя чароўныя словы, але яны маюць вельмі моцную сілу. А мы іх раней ведалі. Вядома. А наші гледачы? І яны таксама. А што ж гэта за словы? Калі ласка, дзякуй, будьце ласкавы. Такія простыя, але вельмі магічныя словы. Паспрабуйце трошки часцей імі карыстацца і адчуйце, як яны чароўна дзейнічаюць. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Калі ласка. Ой, добрая раніца у нас атрымалася. Чароўная і вясёлая. Ага. Няхай увесь дзень сёння будзе такім жа цудоўным. Заплануйце на сёння шмат прыемных спраў. І чакайце здзяйснення сваіх жаданняў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку!